Раздумляючи про лёс Айчины, не могу змириться с трагизмом народного існування. Я ішов здалеку, і однойче прийшов у засонений город нащадків Літвінської величі. І спинилося серце. Няўжо так можна упасть? Яны не ведалі нічога. Хто яны? Адкуль прыйшлі? Куды ідуць? Яны не ідуць нікуды. Яны давно не змагаюцца за радзіму, за сябе, за народ. Яны нічога не чулі пра княства, пра потоп, пра вялікае існаванне. Яны слухаюць сваіх нішчыцеляў і ненавідзяць сваё. Им бессенсовно и небеспечно про это казать, бо могут донести нищителя, как забить. Пойдем, однако, на широкий шлях, где проносятся кони и, оседая пыл, мне по сегодняшний день звучит в ушах звон подков, и доносится ветер великого княства. Белый рыцарь. Ідучи по дорозі, я споткав вершника у белом плащі на червоному коні. О, рыцарь, кого стережеш? А ветра шукаю у полі, мой брат. Нема уже ветра, кажу. І не буде.